Нацыянальнай гісторыі і нацыянальнасцяў не існуе. Напэўна, мы можам казаць пра нейкую нацыянальную гісторыю, пачынаючы ад 18 стагоддзя. Але вы ведаеце, будзе-якая нацыянальная гісторыя, дзе для вас бяруць там нейкага чалавека, які жыў 1000 год таму, і кажуць, што вось ад яго простая сувязь да таго, што ўзнікае дзяржава, у якой вы жывеце зараз, гэта проста лухта. Нацыёгенетычна не існуе. Тое, што 1000 год таму да вас мае нейкую сувязь чалавек, які жыў, што гэта дае да вашай нацыянальнасці? Нічога не дае. Сказаў бы гэты чалавек 1000 год таму, што ён адносіцца да таго, што мы разумеем як сучасная нацыя? Не сказаў бы. Генетычны тэст, ён вам пакажа, што у вас, напрыклад, латвійцаў 50%. Вы адчуваеце сябе латвійцам ад таго, што даведаліся пра гэты факт. Хто вы увогуле ведаеце пра Латвію? Бо вось гэтыя два чалавекі. Ведаеце, хто гэта? Гэта генерал Дюма. Гэта бацька проста вось гэтага чалавека Дюма пісьменніка. Ён выбітны і адданы генерал Напалеона. І для Напалеона ён быў французам. Больш за тое, гэты чалавек сам лічыў сябе французам і аддаў сваё жыццё за Францыю. Рэчы, да справы Напалеона. Вы ведаеце, ён з акцэнтам размаўляў па-французску. Чаму? Таму што ягоная родная мова карсіканская, якая да французскай вельмі мала дачынення мае. Гэта ў часы Напалеона, вы ведаеце, толькі чвэрць, напэўна, насельніцтва Францыі нармальна размаўляла на тым, што мы называем французскай мовай. Хто з іх француз? У 100гадовай вайне правёў французскі кароль пад Азенкур, ведаеце, не толькі французу. За яго, напрыклад, вельмі аддана там біліся людзі, якія размаўлялі на галандскай мове з тэрыторыі сучаснай Бельгіі. Вось да каго вы іх запішаце? У 16 стагоддзі такі чалавек на імя Савонарола, які потым стаў дыктатарам Флорэнцыі, фактычна. Ён прыехаў да Флорэнцыі з іншага рэгіёна Італіі, там, здаецца, 300 кіламетраў была розніца. І ён сам пісаў у сваім студзённіку, што флорэнтыйцы не хочуць яго слухаць, таму што ў яго вельмі моцны акцэнт. Яны дрэнна яго разумеюць нават. У 19 стагоддзі бяруць, ствараюць такую дзяржаву Італія, і раптоўна з'яўляецца італьянская мова. Ведаеце адкуль? Бо яны проста ўзялі адзін дыялект з аднаго рэгіёна, з Тасканы, і ўсіх прымусілі вучыць яго ў школе. Бум, у вас ёсць італьянская мова. Усё іншае, што вось апынулася ў гэтых межах новай італьянскай дзяржавы, гэта цяпер дыялекты. Тое ж самае, дарэчы, у Францыі. Яны проста ўзялі, назвалі дыялектамі, нават ведаеце мовы, якія яны асобныя, яны не маюць ніякай сувязі з французскай. Нацыя гэта не нешта, што аб'ядноўваецца натуральным чынам на падставе мовы. Яно аб'ядноўваецца дзяржавай, якая проста хоча стварыць еднасць. Штучна прыдумляе абгрунтаванне таго, чаму вы частка гэтай еднасці і заўжды ёй былі. Яна існуе проста таму, што вам сказалі, што яна існуе, і вы ў гэта верыце. І так, калі вы ўсе гэта паверылі, то, вядома, нацыі ўжо існуюць. Апошнія 100-200 год.